Вітаем вас у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары 25 сакавіка. Гэтым разам мы раскажам пра ўдзельнікаў міжнароднага конкурсу мастацтва «Узорныя кветкі», пазнаёмімся з навінкамі ў свеце музычнай індустрыі, завітаем на выставу Альбрехта Дюрера ў Мілане і даведаемся, колькі часу спатрэбілася Олегу Орлову, каб сабраць калекцыю работ мастака Александра Ісачова. З 29 сакавіка па 3 красавіка ў Мінску пройдзе міжнародны конкурс мастацтва «Узорныя кветкі». У трэці раз беларуская сталіца стане музычнай пляцоўкай, дзе збяруцца вакалісты, інструменталісты і танцоры з 15 краін свету. Для ўдзельнікаў прадугледжаны 3 адпаведныя намінацыі. Узрост канкурсантаў ад 3 да 25 гадоў. У спаборніцтвах бяруць удзел не толькі пачаткоўцы, але і вопытныя выканаўцы, удзельнікі нацыянальных і міжнародных конкурсаў і тэлепраектаў. Што яшчэ яскравага і цікавага адбываецца гэтымі днямі ў свеце музычнай індустрыі у нашым наступным сюжэце. Украінская спявачка Джамала выпустила новы сінгл «Крылы». Музыку да кампазіцыі яна напісала самастойна, а аўтарам тэксту стала Тацяна Мілімка. Песня «Крылы» аб тым, што кожнаму з нас патрэбна падтрымка іншых людзей. На кожным этапе жыцця сустракаюцца тыя, хто нам дапамагаюць, натхняюць і акрыляюць, распавяла спявачка. Электрафолк-праект «Анука» выпусцілі другі доўгачаканы альбом «Мазаіка». Над ім лідар гурта Ната Жышчанка і саунд-прадзюсар Еўген Філатаў працавалі больш за 2 гады. «Мазаіка» нарэшце склалася, але яшчэ рана казаць пра вынік. Для нас галоўная рэакцыя публікі на новае гучанне рэліза, а потым на канцэртах, распавяла Ната. У лонгплей увайшлі 10 трэкаў, і ў кожную з іх свой настрой перад гісторыя і месца не толькі ў творчасці «Анука», але і ў жыцці музыкантаў. Канадскі гурт Arcade Fire выпусціў 16-хвілінны кароткаметражны фільм пад назвай «Грошы плюс каханне». Кліп заснаваны на аснове 2 песень «Пакладзі грошы на мяне» і «Мы не заслугоўваем каханне», якія ўвайшлі ў апошні альбом музыкантаў. Фільм зняты Дэвідам Уілсонам, а ў галоўных ролях удзельнікі Arcade Fire і аўстралійская актрыса Тоні Колет, з якой гурт ужо даўно хацеў зрабіць сумесную працу. Сама ж Колет з'яўляецца прыхільніцай інді-рокераў і была ў захапленні дапамагчы ім з увасабленнем ідэі. Праз тыдзень у беларускай сталіцы пройдзе 6-й мінскі фестываль моў. Гэта унікальнае культурна-асветніцкае мерапрыемства, прысвечанае мовам і мовазнаўству, арыентаванае на шырокую аўдыторыю. На працягу аднаго дня наведвальнікаў фэсту чакаюць 6 45-хвілінных міні-лекцый пра 50 розных моў свету, а таксама 10 навукова-папулярных лекцый на лінгвістычную тэматыку. Уваход на мерапрыемства вольны па папярэдняй рэгістрацыі. З 3 па 8 красавіка ў Мінску 7-й раз пройдзе тыдзень японскага кіно. У кінатэатры «Піянер» пакажуць 6 карцін зорак сусветнай рэжысуры ад меладрамы і дэтэктыва да фантастыкі і фільма жахаў. Красавіцкая рэтраспектыва «Змярканне і прыгажосць. Новая класіка японскага кіно» пазнаёміць з яркімі прадстаўнікамі сучаснага аўтарскага кіно Японіі. У праграму ўключаны фільм «Зянне» ў пастаноўцы вядомай японскай жанчыны-рэжысёра Наомі Кавасы, а таксама трылер «Фізгармонія» ад рэжысёра Кодзі Фукада, які прыедзе ў Мінск і асабіста прадставіць карціну мінскай публіцы. У цэнтральнай частцы палаца Румянцавых і Паскевічаў зараз ладзіцца персанальная выстава гомельскага мастака, спецыяліста па медыявістыцы Мікалая Палкаўнічэнкі. На ёй прадстаўлены работы майстра, створаныя ў розныя перыяды жыцця і ў розных тэхніках. У адным шэрагу стаяць палотны, напісаныя яшчэ вучнёўскай рукой, і партрэты знакамітых персон апошняга часу. Эскізы роспісаў для гомельскіх школ, копіі сусветных шэдэўраў і сюжэтныя кампазіцыі. У красавіку ў Мінску адбудзецца міжнародная выстава-конкурс «Беларускі тыдзень мастацтва». Ужо ў 5-й раз ён аб'яднае не толькі аматараў, але і прафесіяналаў сваёй справы. Падчас конкурснага тыдня пройдуць шматлікія майстар-класы, лекторы і творчыя сустрэчы. Ацэньваць работы будуць вядомыя прадстаўнікі беларускай і замежнай арт-індустрыі. Прыемным бонусам для пераможцаў стане магчымасць размяшчэння прац у галерэях Расіі, Еўропы і Азіі. Карціны, скульптуры і іншыя арт-аб'екты прымаюцца да 20 красавіка. Галоўны герой чарговага выпуску праекта «Майстэрня гісторыі аднаго мастака» Павел Смакоўскі. Ён прадаваемы, ён пазнаваемы, ён паспяховы. Гіганцкая акула, баксёры, якія танцуюць, казырныя валеты і фатальныя дамы – усё, што ён стварае, мае вау-эфект.
Мастак, дызайнер і проста вельмі круты чалавек Павел Асмакоўскі без лішняй сціпласці. У праекце «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака» заўтра ў 20 гадзін 10 хвілін на Беларусь-3. Я рисую, декорирую стен, могу вентиляцию покрасить. Я для себя решил, что в нашем деле, если ты не чернорабочий, ты вообще никто. Наступным вечарам у Мінску беларускі спявак і кампазітар Дмітрый Калдун вялікім канцэртам адзначыць 10 гадоў сольнай кар'еры. Пераможца праекта «Фабрыка зорак 6». Ён у 2007 годзе прадстаўляў нашу краіну на конкурсе «Еўрабачанне» з песняй «Walk Your Magic» і заняў 5-е месца. Заўтра публіка пачуе як ужо вядомыя хіты спевака, так і новыя кампазіцыі. Далей завітаем у Магілёў, дзе гэтымі днямі ладзіцца 13-й міжнародны маладзёжны тэатральны форум «Март-Кантакт». Акцёры Даўгаўпілскага тэатра на мове цела заўтра распавядуць невялікія навелы пра чалавека, пра людзей, пра іх пачуцці, тайны і ўзаемаадносіны. Спектакль «Блізкасць» пагружае гледача ў медытатыўную атмасферу з павольным рытмам, у якой сіла розуму становіцца залішняй. Гэта своеасаблівы поток свабодных асацыяцый, што дапамагаюць адчуць энергетычную і духоўную блізкасць з выканаўцамі. Кіеўскі тэатр «Залатыя вароты» заўтра ў межах тэатральнага форуму «Март-Кантакт» прэзентуе кранальную гісторыю пра сям'ю, у якой усё не так. Спектакль «Тата, ты мяне любіў» пастаўлены па творы беларускага драматурга Дмітрыя Багаслаўскага. Чаму ёсць сем'і, якія жывуць душа ў душу, а ёсць такія, што ўсё ў іх складаецца не так? Чаму дарослы мужчына размаўляе ў сне з нябожчыкам бацькам, падвяргае сумненню шчырасць яго кахання? Пастаноўка, напэўна, расчуліць і, магчыма, аблегчыць боль страты блізкіх. Сямейная сувязь, як канаты страхоўкі, утрымліваюць нас на гэтым свеце. А, мабыць, і там, адкуль яшчэ ніхто не вяртаўся. Сёлета дэбютнай пляцоўкай для дэманстрацыі спектакляў форуму стаў Магілёўскі абласны мастацкі музей імя Паўла Масленнікава. Сёння і заўтра там прадставіць сваю працу эксперыментальны тэатр са Славакіі, заснаваны маладымі браціслаўскімі рэжысёрамі, акцёрамі і музыкантамі. Арт-група «Мёд і пыл» упершыню прыехала на «Март-Кантакт» і на прынцыпова нетэатральнай сцэне сыграе імправізацыю пад назвай «Цудоўнае і жахлівае». Публіка ўбачыць нешта сярэдняе паміж галерэйнай інсталяцыяй, спектаклем і канцэртам. Як сцвярджаюць самі выканаўцы, перакладу не спатрэбіцца, а моўны бар'ер не стане праблемай для ўспрымання. На чарзе навіны, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У Мілане зараз праходзіць выстава, прысвечаная аднаму з найвялікшых майстроў заходнееўрапейскага рэнесансу – нямецкаму мастаку Альбрэхту Дюрэру. На ёй таксама прадстаўлены карціны італьянскіх жывапісцаў. Агляд экспазіцыі ў Мілане пачынаецца з карціны Альбрэхта Дюрера «Пакланенне вешчуноў». Гэта адзін з найвялікшых твораў заходнееўрапейскага рэнесансу. Альбрэхт Дюрер – галоўны прыхільнік гэтага кірунку. Ён сімвал і галоўны геніяльны мастак. На выставе прадстаўлены і працы італьянскіх майстроў. Гэта дазваляе ўбачыць, як мастакі дзвюх краін уплывалі на творчасць адзін аднаго. Perché noi italiani siamo convinti che il Rinascimento... Як італьянцы, мы перакананы, што эпоха адраджэння – гэта нешта выключна наша. Выстава пашырае гэтыя гарызонты, таму што працы Альбрэхта Дюрера паказваюць, што ўсе рысы эпохі адраджэння былі і развіваліся на поўдні Германіі. Яны таксама паказваюць, што ён меў зносіны з мастакамі таго часу. Дюрер валодаў рознабаковымі талентамі. Ён стаў першым тэарэтыкам мастацтва сярод паўночнаеўрапейскіх мастакоў, заклаў асновы параўнальнай антрапаметрыі і займаўся ваеннай інжынерыяй. Сучасныя даследчыкі называюць яго паўночным Леанардо да Вінчы. Таксама Альбрэхт Дюрер быў таленавітым гравёрам па дрэве. І ён падняў гэтае майстэрства да ўзроўню мастацтва. На выставе прадстаўлена цэлая серыя яго прац. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў працягваецца выстава гомельскага мастака Юрыя Платонова «Тэрыторыя колеру». У сваіх творах аўтар імкнецца перадаць у першую чаргу не стан прыроды, а псіхалагічную рэакцыю на падзею. Яго пейзажы – гэта месцы, у якіх чалавек сутыкаецца з наваколлем. З дапамогай колеру аўтар стварае ў большай ступені пачуццёвы, чым візуальны твор. Выстава працуе да 28 сакавіка. Арлоўскі дзяржаўны тэатр для дзяцей і моладзі, свабодная прастора і Гомельскі абласны драматычны тэатр правядуць у красавіку абменныя гастролі.
З 19 па 21 красавіка расійскія артысты прадставяць 4 спектаклі. Лірычны фарс па камедыі Вільяма Шекспіра «Вясёлыя жонкі Віндзара», романтычны мюзікл «Людзі Ла-Манчы» па п'есе Дейла Вассермана, музычную пастаноўку «Пастка» па матывах дэтэктыва Агаты Крысці і казку для ўсёй сям'і «Афрыка». А трупа гомельскага драмтэатра прадставіць у Арле 3 камедыі: «Маю жонку клічуць Марыс», «Дзякуй, Марго», «Дамы і гусары» і казку «Лятучы карабель». У Нацыянальным мастацкім музеі разгарнулася выстава жывапісу Владзіміра Хадаровіча, прысвечаная 70-годдзя майстра. У сваёй творчасці мастак арганічна спалучае дакладнасць натуры з глыбінёй духоўнай спадчыны беларускай культуры. Старадрукі, кераміка, абразы, даматканыя ручнікі – гэта культурны пласт, які аўтар адлюстроўвае для адраджэння нацыянальнай самасвядомасці. Выстава працуе да 22 красавіка. І яшчэ у сталічнай галерэі «Артель» зараз праходзіць рэтраспектыўная выстава твораў жывапісу і графікі Александра Ісачова. На жаль, лёс мастака быў трагічны, ён пайшоў з жыцця ў 32 гады, але пакінуў пасля сябе больш за 500 палотнаў, многія з якіх практычна адразу ж былі вывезены за мяжу. Самая буйная калекцыя твораў Александра Ісачова сёння належыць беларускаму мастаку і калекцыянеру Олегу Орлову. Олег, здравствуйте. Выставка Александра Исачева «У забытых алтарей» полностью составлена из произведений вашей коллекции. А как получилось так, что вы являетесь единственным, можно сказать, обладателем работы этого величайшего художника? Я не единственный владелец коллекции картин Исачева. Из всех, о ком можно сказать, о живых и неживых. Георгий Михайлов – это коллекционер из города Санкт-Петербурга. Он 3 года назад умер. И у него в коллекции в районе 100 работ Исачева, и они возглавляют фонд независимого русского современного искусства, который включает в себя 14 тысяч картин художников. Но Исачев – это главная там фигура. Знаю, что талант художника вы в себе открыли в 19 лет и благодаря чуду. Помните свои первые ощущения от знакомства с творчеством Александра Исачева? Шок. Причем шок такой, как будто ты внезапно оказался где-то за пределами цивилизации, и как будто поток горного воздуха на тебя обрушился, и перестал существовать окружающий мир. Дело в том, что Исачев – это человек, который приоткрыл дверь совершенно в другую параллель, которая находится за пределами социальной жизни. И все самое лучшее, накопленное людьми за время существования цивилизации, сконцентрировано у Исачева в его произведениях. Один из самых серьезных гениев XX века, человек этот был очень пытливого ума, самостоятельно постигал религии, философские учения, историю цивилизации, историю культур и трансформировал через свое очень богатое сознание и подсознание в свои картины. На ваш взгляд, насколько сейчас широк интерес к творчеству Исачева? Люди в основной своей массе стали очень прагматичными и очень пластмассовыми при этом. Не все. Но когда образ мышления человека сужается до размера айфона, это беда. У Исачева и у искусства настоящего есть страх Господень. Есть огромное количество людей, которые реально плачут возле этих картин, попадают в состояния, которые отличаются от состояния, когда он ходит на работу. Стоит только попасть в зал. Поэтому, если есть в чем-то Бог, даже в самом зацифрованном мозгу это будет будить какие-то эмоции и ощущения, находящиеся глубоко в подсознании этого человека. Олег, спасибо вам большое за вашу миссию и за искусство, которое вы нам представляете. І пакуль гэта ўсё, што мы паспелі вам расказаць. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.